Кніга псальмаў, псальм 56, кіраўніку хору, паводле галубка далёкіх трабенітаў, Давідаў, міктам, калі яго філістымцы затрымалі ў геце. Пашкадуй мяне, Божа, бо растаптаў мяне чалавек, цэлы дзень нападаючы, апанаваў мяне. Тапталы мяне непрыяцелі мае цэлы дзень, бо шмат іх ваюе проці мяне, о навышэйшы. У які дзень нападзе на мяне страх, я ў табе, усемагутны, маю надзею. У Богу, слова якога я слаўлю, у Богу паклаў я надзею, не баюся, што можа зрабіць мне чалавек. Цэлы дзень перашкаджалі яны маім справам, усе задумы іх адносна мяне, на ліха. Ушчынялі яны лаянку, строілі падкопы, самі сачылі за крокамі маімі, так, як шукалі яны душу маю. Так аддай ім за несправядлівасць, выгубі ў гневе народы, Божа. Ты палічыў вандраванне мае, пакладзі слёзы мае ў бурдзюку тваім, ці не палічаныя яны табою. Тады павернуцца непрыяцелі мае назад, у які б дзень не паклікаў я цябе, вось спазнаў, што ты мой Бог. У Богу, слова якога буду хваліць, у Господі, слова якога буду хваліць. У Богу маю я надзею, не буду баяцца, што зробіць мне чалавек. На мне, Божа, абяцанне твае, аддам я ўхваленне табе, бо ты ўратаваў душу маю ад смерці і ногі мае ад падзення, каб хадзіў я перад Богам у святле жывых.